ТФУП, дзяржаўны тэлеканал Польшчы, быў прапагандай за ПіС. А што з ім зараз? А хто будзе кандыдатам у прэзідэнты ад ПіС? Разглядаем варыянты. Скандал з польскім дэпутатам і яго ролю ў прэзідэнцкіх выбарах. Гэтая тэма абмяркуем у новым выпуску падкаста «Зроблена ў Польшчы», і з вамі зноў мы, Максім і Кірыл. Ці ёсць у Польшы незалежныя медыа? Так, канешне, ёсць СМІ, якія сябе перадусім называюць незалежнымі СМІ. Але я па шчырасці заўсёды даволі скептычны ў стасунку да слова незалежны у выпадку СМІ, таму што ўсе ад кагосьці залежаць. І перадусім гаворка ідзе заўсёды пра грошы. Не абавязкова залежыць ад дзяржавы, можна залежыць таксама ад вялікіх карпарацый, якія будуць табе у той ці іншай ступені дыктаваць, што ты можаш казаць. Так, нават калі гаворка не ідзе пра цэнзуру, такую непасрэдную, то прыкладна вось накірунак будуць табе даваць. Так, гэта бачна па ўсіх светавых СМІ насамрэч. Калі гаворка пра вось такі інтэрнэт-СМІ ў Польшчы, то я хацеў бы проста распавесці вось на ўласным прыкладзе, што варта чытаць. Давай. Па-першае, сябры, варта чарпаць інфармацыю з розных крыніц. Ось, я для сябе ўжо так шмат гадоў ввёў правіла, што я вось не чытаю толькі нешта адно. Я чытаю вось і крыху правых СМІ, і крыху левых СМІ, і СМІ, які называюць сябе вось такімі цэнтрыстамі. Так, увогуле ў Польшчы ўжо шмат гадоў існуе такое паняцце, як сіметрызм. Пасярэдзіне. Ось тыя людзі, там журналісты ці публіцысты, якія акрэсліваюць сябе сіметрыстам, яны кажуць, што яны вось прынамсі намагаюцца прытрымлівацца нейкай залатой сярэдзіны. І ці атрымліваецца ў іх? Не. Okay. Ось, я добра ведаю некалькі прыкладаў там розных журналістаў, я не буду зараз вось казаць менавіта пра кагосьці канкрэтнага, але вось калі, напрыклад, нават жанчына, якая, скажам так, даволі крыху больш правых поглядаў і лічыць сябе сіметрысткай, яна вось, напрыклад, сыпецца на пытанне аборту. Ну і такіх прыкладаў можа быць насамрэч нашмат больш. Каго ты чытаеш? Ну, перадусім, вось я кожны дзень раніцай пачынаю для сябе з такой рэчы, якая называецца прасувка, вось па-польску. То бок я чытаю прэсу. Вось некалі там джентльмены сядзелі там з кубачкам кавы, цыгарай і чыталі друкаваныя газеты. Ну, цяпер я проста лязу ў ложыку і чытаю там навіны ў тэлефоне. У мяне ёсць ужо ўкшталтаваны вось за шмат гадоў такі вось наборчык, так. Ну, перадусім гэта вось партал Онет. Вось гэта такі даволі добры агрэгатар навінаў з розных крыніц. Для людзей, якія, скажам так, больш прыхільнікі правага погляду, можа паказацца, што гэта даволі левы партал. Ну, окей, гэта кожны сам вырашае сам для сябе, так? Але я дадаў для сябе яшчэ, напрыклад, такі партал Інтэрія.пл, так? Ён якраз такі падтрымліваецца ўжо крыху больш правага погляду. Там публікуецца шмат публіцыстаў, якія ніколі не публікуюцца на ўнеце. Ёсць яшчэ, напрыклад, больш правыя медыа, гэта вось ТФУ Рэпубліка, і нядаўна стартаваў канал в Польсце 24. Вось яны больш звязаныя з ПіСам, насамрэч. Таксама варта глядзець, проста каб вы зразумець, ці гэта табе адпавядае. Так? Калі гаворка пра незалежныя такія інтэрнэт-выданні, ёсць такое цікавае выданне «Окопрэс». Яно існуе толькі з даткаў, то бок з данатаў. Вось краўдфандинг. Як мы любім, усё як мы любім, так. Скажем так, іхнія погляды, такія антыпіс моцна даволі, але у іх ёсць адна файная рэч, якую я заўсёды чытаю. Перад выбарамі яны заказваюць у вельмі сур'ёзных даследчых інстытутах такія вельмі глыбокія баданні, вось даследаванні грамадскай думкі. І яны гэта робяць такой серыяй, вось перад выбарамі там 3-4 разы, так, і там такі вельмі добры зрэз грамадства. Ось, асабліва, насамрэч вельмі файна гэта чытаць, каб вы зразумець пра тое, што адбываецца ў галавах палякаў. Ось, вельмі гэта рэкамендую рабіць. Але, канешне, памятайце, што ўсе навіны мы прапускаем праз прызму сваю сістэму каштоўнасцяў, якая ў нас у кожнага розная. Так? Таму вось паняцце такога чыстага аб'ектывізму, яно проста не існуе. Таксама варта памятаць пра галоўныя тэлеканалы. Вось, у Польшчы ўсё ж такі сапраўды вялікая свабода ў гэтым, ёсць вялікая колькасць прыватных каналаў. І ёсць дзяржаўнае тэлебачанне ТФУП. Ось, якія самыя папулярныя? Ці дзяржаўнае тэлебачанне сапраўды глядзяць? І глядзяць і не глядзяць. Вось, калі, скажам так, у гады кіравання Польшчай правам і справядлівасцю, то ў іх была сапраўды вялікая маса людзей, гэта будуць проста выбаршчыкі права і справядлівасці. Яны амаль што цалкам глядзелі толькі ТФУП. Калі
платформа захапіла ТФУП, якія перамагла на выбарах. Так, вось гэта выглядала ўсё ж такі як захоп, то пачаўся адток гэтых людзей. Так. Плюс ТФУП, калі вось пачалі выходзіць новыя выпускі навінаў, Марк Чыш, які там з'яўляецца адным з галоўных журналістаў, выйшаў і сказаў, што мы абяцаем вам чыстую ваду. То бок вось такі просто аб'ектыўны аб'ектывізм, без там вось просто агляд таго, што адбываецца ў свеце. Я тыдзень глядзеў і перастаў глядзець, бо я пабачыў, што вось, канешне, гэта ўжо не такая прапаганда, як было вось падчас кіравання ПІС, але ўсё ж такі перакос ёсць. І ён выразна бачны. Вось, нават ёсць там нейкія парталы, якія падлічваюць вось хібы, так, і там вельмі выразна бачна, што вось тыя рэчы, якія, скажам так, некарысныя для кааліцыі, яны просто часта замоўчваюцца. Окей, то бок дзяржаўнае тэлебачанне засталося дзяржаўным тэлебачаннем, галоўныя тэлеканалы. ТФУП, хто ёсць яшчэ? Апроч ТФУП ёсць яшчэ некалькі вельмі буйных прыватных тэлеканалаў. Сярод іх перадусім вылучаюцца ТФУН і Польсат. Яны вось паміж сабой увесь час супернічаюць. Так. Ёсць два выданні навінаў. У ТФУН гэта факты, які выходзяць штодзённа 19-й. У Польсаце гэта выдажэння, то бок здарэнне, які выходзяць на 10 хвілін раней, 18:50. Канкурэнцыя, нармальная канкурэнцыя на рынку. Так. Вось. І з ТФУН я вось мушу прызнаць, што я амаль што перастаў глядзець факты. Не тое, што перастаў, але з такім дыстанцам пачаў ставіцца, бо праз тое, што адбывалася ў гады кіравання ПІС, яны крыху радыкалізаваліся. Вось яны сталі такім анты-ТФУП пісовскім, так? І таксама пайшлі ўжо такія перакосы часам. Часам не вельмі добрыя, скажем так. А вось Польсат, ён такі вось крыху больш так лавіруе, так? Вось крыху права, крыху ўлева, вось таму я б вось сапраўды раю глядзець выдажэнне, гэта такі добры праграм. Каму належаць гэтыя каналы? ТФУН належыць карпорацыі Discovery, вось праз галандскую суполку, то бок амерыканцам. Увогуле вось прычына радыкалізацыі ТФУН была такая, што ў нейкі момант ПІС хацеў, прабачце, нацыяналізаваць даслоўна амаль што. Яны спрабавалі ўвесці закон, які называўся Лекс ТФУН, згодна з якім замежныя ўладальнікі з-па-за межаў Еўрапейскага Саюза не маглі валодаць больш, чым 49% знаёмыя СМИ. законы. Так, знаёмыя законы. Воспользуюсь случаем. Я читаю газету «Выборча», я читаю «Онет», і я перыядычна гляджу канал Zero, таму што мне спадабаўся скандал, які быў недавно, калі яны развялі ўсіх з Ламбаргіні. Да, яны ўсіх развялі, што злілі якабы размову з іх рэдакцыі, што яны там прапісаўскія, яны паказалі, што гэта была разводка, ніхто не праверыў. Ці норм? Дастаткова збалансавана. Насамрэч, на мой погляд, вельмі дастаткова збалансавана. Увогуле, напрыклад, калі хтосьці любіць яшчэ чытаць такія вельмі сур'ёзныя ўжо навіны, такі сухой падачы інфармацыі, то яшчэ варта звяртаць увагу на газету «Жэчпасполіта». Гэта такое, насамрэч, вельмі сур'ёзнае выданне. Але гэта, так вось, калі з сур'ёзным відам пад кавачку пасядзець, пачытаць, сапраўды. А так, наборчык сапраўды добры. І з маёй карзіны, калі я правильно разумею, то выборчы гэта больш левыя? Так, выборчы больш левыя. Онет такі вось пасяродку з крыху налева, скажем так. Я бы так акрэсліў. Канал Zero больш правы. Крыху больш направа, так. Правядзі прыклады прапаганды, якія былі ў часы ПІС на ТФУП і якія ёсць зараз? Перш за ўсё варта памятаць пра так званыя паскі. То бок вось у гады ТФУП, у гады ПІС ёсць такі канал ТФУП Інфо, так, дзе 24 гадзіны там на 7, увесь час навіны, так. І там увесь час унізе былі такія вялікія плашкі. Як робіцца такі бягучы радочак, так, і там яны былі такім чырвоным колерам з вялікімі надпісамі, і там просто, была часам просто прымітыўная інфармацыя, тыпу, амаль што даслоўна, там, што апазіцыя хоча там, не ведаю, там, няшчасце палякам, там, Туск, нямецкі агент, там, красей, кожны можа праверыць у інтэрнэце, ёсць шмат інфармацыі на гэты конт, ёсць скрыны, там, конечно, шмат і фэйкаў, таксама, таму будзьце асцярожныя. Але гэта сталася проста мемам. Паскі ТФУП, гэта быў такі мем усе 8 гадоў. І хацеў бы яшчэ проста распавесці пра адну файную рэч.
Мы ўставім тут каротенькае відэа, вось, каб вы змаглі паглядзець невялікі ўрывачак. Дык вось, у гэтым відэа вы пабачылі тэлевізійны спот, то бок перадвыбарчы ролик, як нам здаецца, Анджэя Дуды, дзе ў северакарэйскім стылі, вось северакарэйскай музыкай паказана перадвыбарчая кампанія Анджэя Дуды. Насамрэч, гэта не быў перадвыбарчы ролик, гэта быў рэпартаж. Вось рэпартаж, дзе 5 хвілінаў інтэрнэт-карыстальнікі ў Польшчы назвалі гэта лаурка. Вось, па-польску гэта вось такая хвалебная ода. Так? Вось, у гонар прэзідэнта. Так? Пры гэтым пра яго суперніка казалася вельмі мала і так вельмі часта ў негатыўным сэнсе. Так, гэта вось такі вельмі яскравы прыклад, як вось Яцек Курскі, пра якога мы ўжо шмат разоў казалі, пераўтварыў ТФУП вось у такую тубу прапаганды. Так? Увогуле быў такі мемчык абразлівы крыху. Так? Тэлевізія, то бок тэлебачанне, называлі курвізія, бо Курскі тэлевізія. Вось, гэта разышлося, вось упішаце ў гугле, там будзе шмат вынікаў, якія можна пабачыць. Прыклады прапаганды з боку з платформы, можна сказаць, зараз. ТФУП, ці робіць яны нешта? Нам абяцалі чыстую ваду, там не чыстая вада, там такі бульончык, вось насамрэч. Калі, напрыклад, ішлі пратэсты супраць Вончыка і Камінскага, вось на пачатку года, калі затрымалі гэтых былых дэпутатаў, так, і пасадзілі іх у турму. Былых дэпутатаў ад ПІС. Былых дэпутатаў ПІС, так. І трывалі пратэсты. То ТФУП ані слова не сказала пра тое, што трываюць пратэсты. Вось. Гэта такі вось прыклад. Камон. Вось. То бок, калі мы хочам, каб была дэмакратыя, то трэба паказваць таксама другі бок абавязкова. І я б таксама гэтага чакаў і спадзяваўся. Мы таксама медыа і распавядаем пра польскую палітыку, таму калі вы хочаце, каб мы працягвалі, падтрымайце нас, калі ласка, донатамі на Buy Me a Coffee ці наўпрост лайкамі, каментарамі і расшарамі тут на Ютубе. Мы ствараем беларускамоўны контент, які сапраўды варта падтрымліваць, таму калі ласка, не забывайце пра нас і падтрымлівайце нас усімі магчымымі спосабамі. Мы ўжо ведаем кандыдата ад канфедэрацыі, больш пакуль нікога не ведаем, але наколькі разумею, галоўная загадка гэта хто будзе ад ПІС. Дакладна. Насамрэч у ПІС найвялікшая праблема з выбарамі, бо вось як Качынскі простой казаў у мінулым выпуску, што я напісаў, што мусіць быць малады, высокі, прыгожы, палітык, бацька, не замешаны ў скандалах. То бок ім даводзіцца шукаць вось недзе ў другім, у трэцім шэрагу. Таксама вось як яны зрабілі ў 2014 годзе, калі знайшлі Дуду. То бок вельмі выразна бачна, што Качынскі ідзе вось па гэтай сцежцы Дуда 2.0. Але адкуль ён гэта ўзяў? Гэта ўвогуле не вымысл самога Качынскага. Гэта не азначае, што вось ён сабе у нейкі момант прачнуўся і сказаў, што вось мусіць быць такі палітык. Не. Кожная вялікая палітычная партыя выдаткоўвае сапраўды велізарныя грошы на такія вялікія, глыбокія даследаванні. На фокус-групах. Мы некалі ў ВНУ гэта прараблялі. То бок там сапраўды ідуць вялікія грошы. Гэтыя даследаванні трываюць даволі доўга і прапрацоўваюцца абсалютна розныя варыянты. Так? І вось у гэтых даследаваннях у іх выйшаў вось такі тып, што іхнія выбаршчыкі чакаюць вось такога чалавека. Вось калі яны такога чалавека пабачаць, то яны за яго прагаласуюць. Калі не пойдуць на выбары. Вось, то бок гэта ўсё, скажем так, навукова-матэматычна выверана. Сур'ёзна. Паміж кім і кім ідзе барацьба ўнутры ПІС? Так, як я ўжо ўспамінаў, ПІС гэта не маналіт, як кожная партыя, ёсць свае фракцыі. І ў дадзены момант вельмі выразна бачна, што гэтая барацьба робіцца ўсё больш вострай. Калі там яшчэ пры папярэдніх здымках можна было казаць, што там нешта будзе значыць Беата Шыдла, то ў дадзены момант ужо можна сказаць, што яна, як злыя языкі кажуць, што яна на вылеце. Яна пасварылася з Качынскім. Ён ёй прапанаваў у 23-м годзе стартаваць у выбарах у Сейм. Бо яна рабіла проста фенаменальныя вынікі, збірала вельмі шмат галасоў. Яна адмовілася. А адмова Качынскаму гэта, скажам так, тая рэч, якой ён не выбачае.
Вось. Там больш падрабязнасцяў мы не ведаем, так? То бок мы не ведаем, ці яны фактычна слоўна пасварыліся, ці ён ёй нешта сказаў, але яна дакладна пакрыўдзілася. Яшчэ у першай палове года была такая сітуацыя, калі пасля лакальных выбараў ПіС не мог выбраць маршала ваеводскага сейміка ў малапольскім ваеводстве. Вось. І злыя языкі, як заўсёды, яны кажуць, што гэта ўсё была справа Бяты Шыдла, бо яна там мае вялікую колькасць сваіх прыхільнікаў, якія проста не выбіралі чалавека, якога вось спецыяльна. Так, Качынскі сваім пальцам паказаў, што вось мусіў быць ён, а яны не выбіралі. І там просто дахадзіла ўжо да абсурду. Так. І то бок вось ейная фракцыя ў дадзены момант, скажем так, прыціхла. Але заўсёды ёсць Матэўс Маравецкі. Былы прэм'ер. Былы прэм'ер вось да снежня, прабачце, 23-го года. Чаму ён важны? У яго ёсць вялікія грошы. Вось і тут вяртаецца тэма, што ПіС страціў грошы. У яго ёсць асабісты маёнтак, які проста гіганцкі. Вось. І вялікія грошы асабістыя, ён дзесьці зарабіў іх ці што? Так, ён іх зрабіў. Ён банкір. Ён кіраваў банкам Сантандер. Ён тады называўся БЗ ВБК, і ён быў прэзэсам. Ён шмат гадоў кіраваў. То бок гэта вельмі багаты чалавек. І грошы, скажем так, будуць патрэбныя. А кандыдат можа свае грошы яшчэ выдаткаваць? Так, свае грошы можна выдаткаваць, насамрэч. І падыходзіць яшчэ трэцяя фракцыя, пра якую я таксама ўспамінаў некалі, гэта закон ПЦ. То бок рыцары паразумення цэнтру. Это вось тыя такія найбольш сталыя супрацоўнікі Качынскага яшчэ з даўніх часоў 90-х. І сярод іх варта вылучыць аднаго чалавека, Марыуш Блашчак. Ён, хто цікавіцца палітыкай, дакладна чуў гэтае прозвішча, ён у часы ПіС шмат гадоў быў міністрам абароны. У дадзены момант ён кіраўнік парламенцкага клубу ПіС у Сейме. Ось. Гэта, скажем так, адносна малады яшчэ чалавек, яго любяць прыхільнікі ПіС. Ось нават ёсць даследаванні, дзе яны, скажем так, аддаюць нават перавагу больш Блашчаку, чым Маравецкаму. І вось па імі ідзе такая зацеклая барацьба. Ёсць некалькі маладых палітыкаў ПіС, іхнія прозвішчы апошнім часам усплывалі ў кантэксце абмяркоўвання магчымых кандыдатаў ад ПіС на прэзідэнцкіх выбараў. І тут перадусім варта ўзгадаць 3 прозвішча. Па-першае, гэта Збігнев Богуцкі, гэта такі малады дэпутат польскага сейму ад партыі «Права і справядлівасць». На другім месцы гэта Карл Навроцкі, гэта кіраўнік інстытуту памяці народовай. Гэта вось такі орган, такі следчы орган, які займаецца даследаваннем злачынстваў у стасунку да польскага народу ў камуністычныя і нацысцкія часы. Так, то бок гэта такая сур'ёзная інстытуцыя, ён гісторык, ось і гэтак далей. Таксама апошнім часам узгадвалі асобу Вітальда Банькі. Гэта былы міністр спорту, проста нейкі момант. У дадзены момант ён з'яўляецца прэзідэнтам святовай агенцыі антыдопінгавай. Так, то бок гэта чалавек, які пайшоў у спорт, у міжнародны спорт. Але пачну з яго. Калі да яго звярнуліся з простым пытаннем, ці не хацелі б вы стаць прэзідэнтам? Зараз звольніцца месца, такі домік прыгожы на кракоўскім прадмесцю. Ён сказаў не. Ён просто адразу сказаў не, што яму гэта не патрэбна. Ён сябе добра адчувае там, дзе ён ёсць. Вось такая кар'ера яму ўвогуле не патрэбная. Насамрэч ягоная правая, так. Вось. Але цікавая сітуацыя была з Каролем Навроцкім, які вось шэф ІПН. Ён аматарска займаецца боксам. Ось так, ён аматар боксу, такі заўзяты аматар боксу. Вось. І ад журналістаў выплыла інфармацыя, што ён адным з ягоных сяброў і спарынг-партнёраў з'яўляецца чалавек, які там замешаны ў нейкіх там недобрых справах. То бок там зарганізаваныя там вось групіроўкі розныя там, такое вось так. І журналісты казалі, што вельмі ўсё выглядае так, што гэта выйшла з асяроддзя Маравецкага. То бок Маравецкі затапляе вось гэтых людзей, так. Так, гэта ці не, дакладна мы не даведаемся, гэта 100%, але гэта вельмі магчыма, бо у Маравецкага ёсць амбіцыя. У яго ёсць 2 амбіцыі. Першая, гэта альбо стаць прэзідэнтам,
альбо кіраваць правам і справядлівасцю пасля таго, як Качынскі сядзе на пенсію. Ну, так, у яго ёсць такія амбіцыі, і ён пра гэта, дарэчы, нават адкрыта аднойчы сказаў, за што атрымаў па галаве ад Качынскага. То бок ты кажаш, што Маравецкі быццам бы злівае кампрамат на супернікаў патэнцыйных. Так кажуць журналісты. Так кажуць журналісты, якія маюць контакт з палітыкамі рознымі, такі непасрэдны контакт праз тэлефон. Так, яны атрымоўваюць смс-ы, там, што паглядзіце, там пакапайцеся, тут нешта ёсць. Сітуацыя цікавая. Я казаў у мінулых выпусках, што там у пісе будзе вайна паміж імі самімі. І яна сапраўды адбываецца. Я думаю, што так праз нейкія 1,5-2 месяцы мы ўжо даведаемся, хто перамог і хто будзе кандыдатам. Бачу ў навінах, што 10 верасня былі нейкія стычкі з Качынскім і пратэстоўцамі. Што гэта ўвогуле адбывалася? Кожнага 10-га дня кожнага месяца адбываецца так званая місячніца Смоленска. То бок, у гонар памяці загінулых у авіякатастрофе у Смоленску. Кожны месяц пад помнік Смоленскі на пляцу Пілсудскага ў Варшаве прыходзяць антыпісаўскія пратэстоўцы. І даходзіць часам проста ўжо да кур'язальных рэчаў. У гэты момант там адбыліся проста ўжо фізычныя сутычкі. Так? Нават у нейкі момант быццам бы Качынскі кагосьці там нечым ударыў. Там нават пайшло заведамленне ў пракуратуру. На Качынскага. На Качынскага, так. І тут я хацеў бы сказаць, што насамрэч я крыху не разумею, што пераследуюць гэтыя пратэстоўцы, бо калі яны хацяць нашкодзіць піс, то ўсё адбываецца роўна наадварот. А Качынскі, ён вельмі дасведчаны палітык. Ён такія рэчы на раз-два абыгрывае і выкарыстоўвае на сваю карысць. Ужо ў інтэрнэце ёсць ролікі, дзе паказана, як антыпісаўскія пратэстоўцы перашкаджаюць памятаць пра Леха Качынскага і так далее. Гэта дзейнічае проста на карысць піс у дадзены момант. Але выразна бачна, што піс пачаў гуляць смаленскай картай у дадзены момант. Яны гэта рабілі і раней, канешне, а цяпер з нагоды таго, што яны ўжо не ва ўладзе, яны падаграюць гэтым чынам такія эмоцыі. Гэта іхняе права насамрэч. І як гэта можа паўплываць на прэзідэнцкую кампанію? Ці проста дадае ачкоў нейкіх? Можа паўплываць, бо салідарнасць унутры партыі. Я ўпэўнены, па-першае, Качынскі такім чынам ацяпляе свой імідж. Што ён усё ж такі страціў брата, страціў жонку брата. І тут яму нехта перашкаджае ганараваць памяць брата. Нават людзі, якія, скажам так, у парламенцкіх выбарах не галасуюць за піс, але крыху такіх больш правых поглядаў, яны будуць паглядзець, сказаць, трэба падтрымаць, так? Тут нават не трэба быць правых поглядаў, каб сказаць, што гэта сапраўды неяк недарэчна. З аднаго боку людзі маюць, канешне, права пратэставаць. Але там адбываюцца часам ужо сапраўдныя цыркі, і я таксама гэтага не разумею, навошта ў гэтым удзельнічаць. Калі вам падабаецца тое, што мы робім, то пастаўце відэа на паўзу, пастаўце лайк, напішыце каментар, і калі у вас ёсць магчымасць і жаданне, падтрымайце нас на Buy Me a Coffee. Перад запісам ты сказаў, што адбыўся нейкі скандал з польскім дэпутатам і што быццам бы гэта можа паўплываць на прэзідэнцкія выбары. Распавядай цяпер. Так, гаворка ідзе пра справу Рышарда Чарнецкага. Ён быў еўрадэпутатам 20 гадоў, з 2004 па 24 год, калі ён прайграў выбары, чарговыя выбары. Ён у дадзены момант проста член партыі «Права і справядлівасці». Ён не займае нейкай пасады. Яго затрымалі разам з жонкай, затрымала ЦБА, гэта Цэнтральнае бюро антыкарупцыйна. То бок, Цэнтральнае антыкарупцыйнае бюро, такі следчы орган, які займаецца карупцыяй. Затрымалі іх за што? За тое, што ён займаўся, скажем так, карупцыяй. Ягоная жонка атрымала фікцыйнае затрудненне, то бок яна працавала фікцыйна у такой навучальнай установе, як Collegium Humanum. Мы калісьці аб гэтым яшчэ будзем успамінаць, бо гэта вялікі скандал быў. А ён узамен ва Узбекістане, калі я добра памятаю, лабіраваў іхнія інтарэсы, каб ім было прасцей адчыніць там свой філіял. Міжнародны скандал. Так, іх выпусцілі пад залог, там усё акей. Але найбольш цікавае там не гэта.
Рычард Чарнецкі апошнія пару гадоў вядомы тым, што ён любіць катацца па Еўропе. Карацей, усё пачалося з таго, што прыкладна 4 гады таму ёсць такая арганізацыя ОЛАФ называецца. Гэта антыкарупцыйнае бюро еўрапейскае. І яны пачалі грукацца ў дзверы польскіх службаў, казаць: слухайце, вось тут ёсць ваш польскі дэпутат, і ён выкарыстоўвае службовыя паездкі, каб атрымаць ад нас дадатковыя грошы. Сапраўды, ёсць такая сістэма, яна называецца кіlometrówka. На бенз грошы. Штосьці каля гэта, так. Вось, карацей, калі дэпутат падае там вось у сваё бюро, каб злічыць свае службовыя паездкі, ён прапісвае маршрут, чым ехаў, вось, і атрымоўвае грошы. І, карацей, пасыпаліся дакументы, якія падаваў Чарнецкі. Ёсць у Польшчы такі гарадок Ясло. Ён знаходзіцца каля мяжы з Украінай. Так. Ён пісаў, што ён ездзіў адтуль у Брюссель на скутары, Что? на матацыкле, на кабрыялеце. І самае смешнае, вось, што сталася нават мемам вельмі хутка, ёсць такое слово польскае «чонгнік». Яно азначае адразу две рэчы: трактар і фуру. Ось, і ён ехаў чонгнікем. Ось, і людзі падумалі, што трактарам. Але насамрэч фурай. Так. Ну, то бок, але ўсё ж такі разумееце, еўрадэпутат у касцюмчыку, ось, з гальштукам, сядзіць на скутары у лістападзе і едзець вось з Ясла до Брюсселя Праз усю Еўропу. пару тысяч кіламетраў, так, і атрымоўвае за гэта грошы. Дарэчы, ён атрымаў там даволі вялікую колькасць грошай. Я дакладна я могу памыляцца, але здаецца, што каля 200 000 еўра. То бок, это насапраўды вялікія грошы. Што зрабіў Чарнецкі? Ён частку грошаў вярнуў і сказаў: ну, не было справы. То бок, вось, разумееце, это чаковы прыклад, і гэта не важна, што ён пісаўскі палітык. То вось проста разуменне некаторых палітыкаў, што вось можна нешта скрасці, вярнуць і сказаць, што нічога не было. Так? Вось, калі звычайны чалавек это зробіць, то ну, так гэта не дзейнічае. Ну і, карацей, скандал вялікі. Качынскі дакладна вельмі злы, бо Качынскі вельмі любіў Чарнецкага. Гэта быў такі, ну, даволі блізкі супрацоўнік, ось, Качынскага. І гэта вельмі моцна б'е ў імідж партыі, вось, напярэдадні выбараў. Зноў пра грошы скандал. Зноў скандал пра грошы. І ці гэта таксама палітычны спектакль? Ну, канешне. Таймінг, ну, не выпадковы. Коаліцыя зараз вось выцягвае такія рэчы, ось, каб прынесці вось проста нейкую прыгожую галаву, вось так, на падносе сваім выбаршчыкам і паказаць: вось, глядзіце, мы там робім справу, вось, мы там трасем, так, гэтых там тлустых катоў, скажем так, з таго, што яны рабілі. Ну, але ж ты казаў, што на аўдыторыю піса гэта не вельмі працуе. На вось такі электарат пісу менавіта не, але варта памятаць, што ў прэзідэнцкіх выбарах трэба згарнуць не толькі свой электарат, але трэба зрабіць такі больш шырокі электарат. Вось гэта вельмі важна. І ў нейкай ступені гэта, канешне, можа паўплываць, але будзем назіраць, будзем глядзець. І калі вам спадабаўся гэты выпуск, націсніце падабайку, напішыце ў каментарах, пра што яшчэ хацелі б дазнацца праз наш падкаст. І калі ёсць такая магчымасць і жаданне, падтрымайце нас на Buy Me a Coffee. Калі ласка, падтрымлівайце нас і да сустрэчы ў наступных выпусках.